Хвала Христу! Вітаю усіх! Перажываем 6-ю велікодную нядзелю. На гэтую нядзелю прыпадаюць урывак евангеліста Яна. У гэтым урыўку мы пачуем словы, якія Христос адрасуе да сваіх апосталаў: «Спакой пакідаю, спакой мой даю вам». Разам з гэтымі словамі таксама Езус абяцае апосталам Духа Святога, які будзе дадзены Айцом у яго імя. Пачуўшы гэты урывак, мне так здаецца, што мы як бы вяртаемся да пачатку велікоднага перыяду, калі ўваскрослы Христос аб'яўляецца апосталам, якія ёсць у страху, якія схаваліся, як мы чулі, дзверы былі замкнёныя за страху перад юдэямі. І вось прыходзіць да іх Езус, і тое, што абяцаў, што мы сёння пачулі ў Евангеліі, ён здзяйсняе. Прыходзіць да апосталаў і кажа ім: «Спакой вам». І пасля Христос уваскрослы кажуць таксама словы, якія датычуцца ласкі Духа Святога: «Прыміце дар Духа Святога». Чуючы сёння гэтыя словы, ужо ў прадвесці, так скажем, у небаўшэсця і з паслання Духа Святога, варта нам задацца пытаннем, а чым ёсць гэтый спакой Христовы, які Езус нам даеце. Можа нам падацца, што гэты спакой сягае у нашу такую зямную сферу нашага жыцця і датычыць гэтых нашых праблем жыццёвых і зямных, якія звязаны з рознымі такімі цяжкасцямі, ці то, напрыклад, хвароба, ці то нейкія праблемы жыццёвыя, больш глобальныя такія рэчы, якія звязаны з нейкімі там катаклізмамі, з вайною, нянавісцю. Вось, можа б, здавалася, Езус кажа пра гэты спакой. Ну, але калі паглядзім на жыццё першага касцёла, тых першых 3 стагоддзі, першы касцёл жывець у неспакой. Гэта касцёл мучаніцкі, пераследаванні хрысціянаў, шмат хрысціянаў паміраюць за веру. Вось аб чым сведчыць вось тыя першых 3 стагоддзі. Поэтому, калі мы разважаем сёння пра той спакой, пра які Христос сёння кажуць, то, напэўна, Христос не закранае сферу зямную нашага жыцця, хаця, можа, там і ёсць этот спакой, але перадусім Христос кажуць пра рэчаіснасць духоўную. Ён прыходзіць як уваскрослы і кажуць нам, што ёсць надзея: не жывіце ў страху, майце радасць у маім уваскрасенні. Бо аб чым сведчыць уваскрашэнне? Яно як бы знішчаюць той страх, тую няпэўнасць, абуджаюць нашу надзею на ўласнае уваскрасенне. Менавіта пра такі спакой сёння кажуць Христос. Дар Духа Святога, які Езус нам абяцае, Ён будзе нам дапамагаць прыняць этот спакой, але таксама будзе дапамагаць нам ісці да ўласнага уваскрасення, знакам якога становіцца Христовае уваскрасенне. У нашых разважаннях зададзімся пытаннем, ці я хачу такі спакой, ці я такога спакою прагну, ці я такога спакою жадаю. У сённяшнім першым чытанні мы пачуем, это кніга Дзеяў апосталаў, мы пачуем той канфлікт, который узнікае у першай супольнасці касцёла, і этот канфлікт датычыў абразання язычнікаў, ці трэба іх абразаць, ці не трэба. І некаторыя юдэі сцвярджалі, што гэта трэба абавязкова зрабіць, як бы выканаць прадпісанне, закон Маісея, і пачуем такія словы: «Калі не будзеце абрэзаныя, не зможаце быць збаўленыя». Так казалі некаторыя юдэі да тых язычнікаў: «Калі вы не абрэжаце, то не будзеце збаўлены». Ну, для нас это можа здавацца таксама такім абсурдам. Вось, ну і апосталы пастараліся змагацца з гэтай няпраўдай. І сказалі канкрэтна да гэтых язычнікаў: «Вам дастаткова адмовіцца ад усёй брыдоты, которую маеце, ад распусты,
і будзе вам добра. Так сёння сказана ў тым першым чытанні. Значыцца, у вашым жыцці будзе спакой, калі вы адкінеце грахі, адкінеце эту ўсю распусту і будзеце мець радасць. Вось чым ёсць дасягненне таго ўнутранага спакою. Хацелася б зараз звярнуцца словамі прарока Єремія. Ён цудоўна пра гэта кажа, это 4 глава, 4 верш. Пророк Єремія кажа: «Абрэжце сябе для Пана». Зрабіце абразанне сябе для Пана. А далей потом кажуць такія словы: «Абрэжце крайнюю плоть сэрца вашага». І гэта будзе прыемна Пану. І Пан адвярнець ад вас гнеў. Так кажуць пророк Єремія. Паглядзіце, Бог нас заахвочвае да такога ўнутранага абразання, да ўнутранага ачышчэння, каб здабыць этот Христовы спакой, пра які сёння чуем. У гэтым кантэксце мы разважаем пра так званую ласку асвячальную, якую Бог нам даець у сакраментах святых. Вось кожны раз, калі прымаем святыя сакраменты, у нас адбываецца ўнутранае абразанне. Мы адмаўляемся ад той брыдоты, ад тых грахоў, каб прыняць Христовы спакой. І знакам гэтага становіцца ласка асвячальная, якая вядзе кожнага з нас да Божага збаўлення. Пастараемся прыняць этот Христовы спакой у сваім жыцці, ну і таксама убачыць, як жа важна жыць пастаянна ў ласкі асвячальнай, якая становіцца знаком нашего внутреннего спокою Христового. Амин. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале. А также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи и предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!